апошнія 3-4 гады пазітыўнага развіцця наших адносін з еўрапейскім звязам, з Злучанымі Штатамі Амерыкі і з Канадай, якая, дарэчы, адмяніла санкцыі супраць Беларусі 2 ці 3 дні таму. Мы дасягнулі значна больш, чым за папярэдні перыяд рэжыму санкцый. Гэта само за сябе. Магчыма, для вас, для тых, хто жыве дзесьці далёка, яны не бачны, але сапраўды многае зроблена і ў палітычнай сферы, многае зроблена ў развіцці эканамічнага заканадаўства, у напрамку рыночнай эканомікі і многае другое. І я лічу, што мы павінны думаць аб тым, што аб галоўным, аб развіцці самабытнасці нашай дзяржавы, аб умацаванні незалежнасці і развіцці нашай ідэнтычнасці. Тут прагучала вельмі много цікавых ідэй, і я папрасіў, каб перадалі тэксты усіх выступленняў, тому што мы паспрабуем, мы абавязкова будем улічваць гэта у далейшай нашай супрацы. Мне падаецца, тут прагучала некалькі важных таких момантаў, на якія трэба абавязкова звярнуць увагу. Слова разам. Многія вымаўлялі гэта. Толькі разам мы зможам зрабіць штосьці дзеля нашай дзяржавы. І не палітыка канфронтацыі, а палітыка дыялогу. Гэта маё асабістае разуменне таго, як мы павінны дзейнічаць у будучыні. І трэба імкнуцца наадварот да дыялогу. Наступны момант. Таксама прагучаў тут і ён вельмі важны. Не трэба дзеліць дыяспору на нашу, на сваіх і на чужых, на наших і на наших, на лояльных і нелояльных. Не. Мы все выходим з одной краіны. Мы все один народ. І гэта павінна быць таксама галоўным. Таму я асабіста магу запэўніць вас, што мы збіраемся працаваць з усімі нашымі суайчыннікамі за мяжой. І мы будзем удзячны вам за ідэі, якія вы будзеце прапаноўваць, ідэі, якія дапамогуць нам умацаваць нашу незалежнасць. Дыяспара, я згоден з вами, гэта вялікі каштоўны рэсурс. І я лічу, што мы павінны выкарыстаць гэты рэсурс. Дзякую вам за гэтую ідэю. Я упэўнены, што нашу краіну чакае вялікая будучыня. І мы павінны зрабіць усё, каб Беларусь не толькі жыла, але умацоўвалася і квітнела. Дзякую. Зараз слово для коротка весткі мае Алесь Квіткевіч, кіраўнік кампаніі «Прастора Бай». Добрый дзень, шановное господарство. Гэта наўпроставая трансляцыя Рады Свабода. Вы глядзелі выступ Владзіміра Макея, які ён скончыў на з'ездзе беларусаў свету бацькаўшчына. Сёння і заўтра ў Менску праходзіць 7-й па ліку з'езд беларусаў свету. Гэта падзея адбываецца раз на 4 гады. Сюды з'язджаюцца дэлегаты з усіх краінаў, дзе прадстаўлены беларускія арганізацыі, і можна пабачыць, зараз заканчваецца перадабедзеннае паседжанне. Зроблены нашими руками и подарунок от компании «Прастора Бай». И зараз я буквально в нескольких сказах хотел бы сказать, что это такое и наложено. Пакуль яшчэ не Мы знаем про новокольное осяроддзе на з'езд прыехалі афіцыйныя прадстаўнікі дзяржаўных органаў. Можаце бачыць вось зараз на першым плане, гэта сядзіць гаспадар Гуляка, прадстаўнік па нацыянальнасцях і рэлігіі. Далей за ім Владзімір Макей, міністр замежных спраў, які толькі што скончыў свой выступ. Пасля Пятроў Краўчанка, былы міністр замежных спраў Беларусі і амбасадар у Японіі, і намеснік міністра культуры Васіль Чэпнік.
усяго на гэты з'езд па папярэдніх дадзеных зарэгістравалася больш за 300 чалавек, з іх 145 гэта дэлегаты з Беларусі і яшчэ 160 чалавек гэта прадстаўнікі, афіцыйныя прадстаўнікі, якія прыехалі з усяго свету. Станіслав Шушкевіч, будь ласка, вось таксама ў зале. Уважлива слухає нейку мову певний час, жаданням її вивчити, то праз певний час він обов'язково зможе розмовляти на этой мові. Для Білорусі в нашій мовній ситуації буде питання надзвичайно актуальне. Так, мы выйшлі ў фае, тут можна больш гучна размаўляць, таму што ўнутры ў зале яшчэ працягваецца афіцыйная частка. Сёння ад 10 раніцы пачалося працу сёмы з'езд беларусаў свету. Прадстаўнікі больш чым як з 20 краінаў прыехалі ў Менск на 2 дні тут разам з дэлегатамі з Беларусі. Яны абмяркоўваюць праблемы, якія паўсталі перад краінай, як пра гэта сказала Алена Макоўская, старшыня рады згуртавання беларусаў свету «Бацькаўшчына», абмяркоўваюць галоўная тэма гэта абмеркаваць выклікі, якія стаяць перад беларускай дзяржаўнасцю у сённяшнім свеце. З'езд праходзіць у АББ цягам 2 дзён. ІББ в міжнародным цэнтры у Менску. У фае можаце пабачыць вельмі шмат людзей, якія альбо не змясціліся унутр. Таксама тут журналісты, проста прадстаўнікі беларускай грамадскасці. Тут мы бачылі Владимира Орлова, Тодор Войтюшкевич, былыя палітыкі. Таксама арганізаваны такія шэрагі з прэсай Беларусі і сувенірныя вырабы тут прадаюць. Можаце пабачыць. Зараз заканчивается. Заканчивается першая частка. Дэлегаты сыходзяць на абед, і ён будзе цягам гадзіны цягнуцца. У гэты час будзе праходзіць аўтограф-сесія Владимира Орлова, і дзе ён прадстаўляе сваю кнігу сабе і мастака Татарнікова «Айчына». Андрей, можешь показать? Вось бачна натоўп. Як я казаў, 3 сотні, прынамсі 3 сотні дэлегатаў з Беларусі і 20 краінаў свету прыехалі. Вось Наталья Гордиенко. Бачыце таксама, так зараз не бачыце, Станіслав Шушкевіч прыехаў на з'езд у якасці дэлегата таксама. Вось намеснік. Спадар Станіслав. Спадар Станіслав, можна два словы для жывога эфіру Рады Свабоды? Вы ж былі на першым з'ездзе ў 93-м годзе. Наколькі важныя падзеі такого кшталту для Беларуси? Вы ведаеце, это добрый з'езд, и большасць людей тут мне падабаецца, пераважная большасць. Але калі заклікаюць быць разам ахвяр і катаў, я это не ўспрымаю. А тут тыя, хто бароніць сённяшні беларускі рэжым, яны менавіта под такими лозунгами и пришли на гэты з'езд. Это мне не падабаецца. Трэба быць шчырым, хопіць тут гэтай хлусні. Вы кажете про слово Владимира Макея? Я говорю про слово Макея, про слово Кравченко. Вось. І цудоўна, калі вот убачыш беларуску з Канады, якая шчыра, адкрыта падкрэслівае, што адбываецца і чаму. Дзякуй вялікі. Нагадаю, Станіслав Шушкевіч пракаментаваў словы Владимира Макея, які заклікаў беларусаў быць разам, не дзяліцца па палітычных прынцыпах.
Вось Радзім Гарэцкі. Добрый день, спадар Радзім. Живая трансляция «Радио Свобода». Як президент, апошні президент згуртування Білорусі Свету Батьківщини, скажите, калі ласка, что вы думаете про сёлетні з'езд? Ведаеце, зараз, конечно, асабліва мне было радостно почуть выступ нашего министра. Это первый раз за весь час. Потому что мы с самого початку нашей працы згуртавання увесь час доводили нашим всім і керівникам асабліва, що нашу діаспору треба використовувати для побудови нашої держави. І я це упершыню чув от нашого міністра. І це наводить на вельми добрые такие думки, что это задастся нам разом зробить и будет, и зробим мы сапраўдную белорусскую Беларусь, богатую европейскую державу. Скажите, калі ласка, яшчэ, наколькі ўвогуле, як вы лічыце, важнымі з'езды такого кшталту, збіраць беларусаў свету раз на 4 гады? Не, это вельми важная ситуация. Вы ж бачите, вы ж сами это отчуваете. Мне здаецца, тут не трэба и нечто, як кажуть, доказывать это самое. Потому что это, во-первых, сустрэча, а такие сустречи и обмеркования, это великая справа такая. И бачите, все же добро, коли один человек, але коли коллективный разум такие вот, и все думают над этими всеми проектами, это вельми добро. Так что они выпрацовывают вельми добрые, правильные такие перспективы на будущее. Так что это вельми важная подія. Дякую вялікі, спадар Радзім. Дякую. Нагадаю, гэта быў Радзім Гарэцкі, беларускі навуковец, актыўны прадстаўнік беларускага руху, былы прэзідэнт згуртавання беларусаў свету Бацькаўшчына і апошні прэзідэнт, апошні чалавек, які яшчэ існаваў у статусе менавіта прэзідэнта, калі гэта было дазволена. Тут можна побачыць, адкрылася таксама выстава. Наталья Гордзіенко, куратарка, выступае, прадстаўлены на стэндах публікацыі і выданні беларусаў замежжа. Учора акурат таксама ізноў жа разам з Натальей Гордзіенко было адкрыццё выставы Алесі Кіпель, якая прыехала адмыслова для гэтага ЗША. Пакуль яшчэ не ўсе сышлі на абед, паглядзім, каго можна пабачыць тут у зале. Так, бачым міністры. Так, пакуль Владзімір Макей заняты. Спадар Петро? Так, гэта Петро Краўченко, былы міністр замежных спраў Беларусі. Гэта жывая трансляцыя «Радио Свобода». Петро Краўченко, былы міністр замежных спраў Беларусі. У вас такі, можна сказаць, праграмны выступ. Скажыце, калі ласка, вы адзначылі, што упершыню за ўсе з'езды, калі гэта праўда, прысутнічае на з'ездзе беларусаў свету міністр замежных спраў. Такога раней не было? Было. Першы міністр замежных спраў, які прыйшоў на з'езд беларусаў свету, больш таго, ствараў гэту арганізацыю, больш таго, узначаліў аргкамітэт па правядзенню першага з'езда беларусаў свету быў я. Разам з Васілём Быкавым быў створаны аргкамітэт і дзяржава, я звярнуўся да прэм'ер-міністра Кебіча, упершыню першы апошні раз профінансавала прыезд і, як говорится, усе астатнія фінансавыя выдаткі нашай эміграцыі.
Я памятаю, як міністр замежных справ падпісаў тэлеграму ва ўсе пасольствы, каб тая наша іміграцыя, працоўная іміграцыя, якая прыязджае на з'езд, яна атрымлівала візы бясплатна. У тыя часы гэта была страшэнная рызыка. Адпаведныя структуры, якія кантралююць фінансы, маглі мне не проста, што называецца, там вымову аб'явіць, а маглі, шчыра кажучы, зняць з пасады. Але я пайшоў на гэта. Дзяржава прафінансавала гасцініцу, прафінансавала аренду опернага тэатра. Это быў самы сапраўдны сход. Прысутнічала больш 1000 чалавек. Уваход быў вольны, без всяких, как говорится, контролю. Ну, а банкет у гатэлі юбілейны, это ўвогуле такое яднанне, было больш 1000 чалавек на гэтым банкеце. Гэта незабыўныя дні, я шчаслівы, што я стаяў у выстоку стварэння вось гэтай арганізацыі, на якой мы сёння, на паседжанні якой мы сёння прысутнічаем. Дзякуй вялікі за гісторыю. І пытанне, калі атрымліваецца за 24 гады, гэта першы раз з 93-го года, калі прадстаўнік... Другі раз. Пра што гэта можа сведчыць, калі міністр замежных спраў прыехаў на з'езд беларусаў свету? Это не выпадкова, это сведчанне пра тое, што дзяржава пачынае палітыку дыалога з адпаведнымі грамадскімі структурамі, у тым ліку і з бацькаўшчыны. Дзякуй вялікі. Нема за што. Это протокол. Так, нас папярэдзілі, што зараз з Владзімірам Макеем мы не зможам пагаварыць, але будзе ягоны падыход да прэсы на вуліцы, і зараз можна туды акурат скіравацца. Ой. Так, вярнуліся у фае. Зараз можна пабачыць, як міністр Макей яшчэ не адпускаюць яго, але папрасілі нас, каб мы пачакалі ўсё ж такі яго на вуліцы, дзе будзе падыход да прэсы. Таксама нагадаю, што мы з Пятром Краўчынкам гаварылі. Ён распавёў пра гісторыю першага з'езду беларусаў свету ў 93-м годзе, калі ён акурат быў міністрам замежных спраў. І вось як ён нагадаў, што гэта ўвогуле першы выпадак з 1993 году, калі на з'езд беларусаў свету прыехаў міністр інфармацыі. Прабачце, міністр замежных спраў. Так, а скажыце, калі ласка, невядома пра тое, колькі дэлегатаў зарэгістраваліся на гэты з'езд? Пакуль інфармацыі? Делегатов нет. Делегатов. А прыкладна, вы сказалі пра 300... Делегатов так. з Беларусі. З Беларусі і замежжа. Мы не скажем вам адразу колькі. З Беларусі больш за 100. А якія краіны прадстаўленыя самыя, можа, экзатычныя? Каля 150. З Беларусі каля 150 чалавек з Беларусі. А ёсць у вас па краінах, з якіх краінаў прыехалі дэлегаты? Ну, больш за 20 краінаў. Эстонія, Казахстан. З Расійскай Федэрацыі даволі шмат дэлегатаў. Больш за 30 чалавек. Зараз на рэгістрацыі спрабуем даведацца. Італія. З Канады, з Італія, Літва. Дзякуй вялікі. На рэгістрацыі з'езду зараз паспрабавалі даведацца той, з якіх краін прыехалі сюды беларусы. Як напаведалі, пакуль яшчэ дакладна не падлічылі, але гэта больш за 150 чалавек з Беларусі і больш за 100 чалавек з замежжаў. І з такіх далёкіх краін, як США, Канада, шмат з Еўропы і былых савецкіх краінаў. Так, мы выйшлі з канферэнц-цэнтру ІББ, дзе праходзіць з'езд. Менавіта тут, вось, можаце пабачыць, журналісты чакаюць ўжо, я сказаў бы, пару гадзінаў выхаду міністра замежных спраў Владзіміра Макея. Мы пачулі яго ўступнае слова.
на самом пачатку і ў канцы пасля таго як прадстаўніца з Канады заклікала не супрацоўнічаць мігранцкія арганізацыі з беларускімі ўладамі, Владзімір Макеев выйшаў і так адказаў пра тое, што толькі разам магчымы дыялог. Так вельмі па-дыпламатычнаму ён парыраваў гэты напад на беларускія ўлады. Пробачте. Міністр культури. Тут, до речі, ось на вулиці, зараз, де ми стоїмо, пакуль проходив з'їзд, ось сюди під'їхали некалькі машин з білоруськими державними сцягами, казали так само проросійські, що быццам бы на запрошенне приехали делегаты не зарегистрованные, але тут уваход толькі по папярэдняй рэгістрацыі, тому што ІББ не можа, мае адносна абмежаваныя месцы для прысутных. Таму усіх на ўваходзе правяраюць, ці людзі зарэгістраваныя. Так, пакуль міністр не вяртаецца, сходзім назад, можа яшчэ паговорым з кімсьці з дэлегатаў, якія прыехалі. Добрый день. Это живая трансляция «Радио Свобода». Мы хотели поговорить с делегатами, которые приехали из Беларуси и с замежжа. А вы представьте, будь ласка. Письменник, доктор народной медицины, автор 19 книжек, оппозиционер улады советской, БССРовской и теперешней. Что еще? Скажите, будь ласка, з'езд беларусаў свету. Наколькі гэта важна ўвогуле, ці нефармальная гэта рэч? Я член Валой Великой Рады беларусаў свету и кажу вам, это та организация, которой Беларусь повинна допомагать. А Беларусь душить. Это ганьба. Первый съезд в оперном театре, 1500 человек, а теперь загнали в немецкий центр. Понимаю место. То водопровод, то радио, то водопровод, то электрозабеспечение. Это, мабуть, одна только держава, которая не может своей организации дать у своей земли место. И в немецком центре мы уже. Третий съезд. А в то, что на этот съезд приехали представники официальной улады? Это первый раз. Это первый раз. На первом съезде был президент Шушкевич Станислав Станиславович, старшина Верховного Совета. Все были. А теперь только два появились. Номер отбываете. Дякую, великий господа Валерий. Я не могу говорить. Вы там тоже грамотеи. Я вам дал 3 материала. Про самогубство, про смерти. А вы? Добре, обов'язково у редактора удокладнім на конт матеріалів. Дякую, господар Валерій. Обов'язково удокладнім у редактору про матеріали, які на Радіо Свобода досилали. Так, усі ось означають, що це перший раз, коли приїхали на з'їзд представники влади. Вось можете побачить муфти белорусских мусульманов. Тут есть представники многих конфессий Беларуси. Добрый день. Скажите, будь ласка, это Радио Свобода, но просто трансляция. Вы представляете не только белорусских мусульманов, але и белорусских татаров. Наколькі важно включать все национальные меньшости в Беларуси? Вот такие съезды. Такое мероприемство, как съезд белорусов свету, вельми важное мероприемство и для историчной краины, для Беларуси, так як і замежжу, белорусам замежжа. Мне здаецца, пакуль што вот першую палову работы этого съезда никто еще не сказал о других национальных так званых меньшостях.
а яны ёсць, яны жывуць. Ну, напрыклад, татара. 620 гадоў сёлета спаўняецца, як мы пражываем, з нашымі продкамі пражываем на беларускай зямлі. Мы без татарскай дзяржаўнасці, але не жабракі. Мы без татарскай мовы, але ж не з'яўляемся ніхто. Мы такія грамадзяне, як і другія дыяспары на Беларусі, акрамя беларусаў, на гістарычнай радзіме беларускай. І мне здаецца, вось гэта пытанне жыцця нашага, сумеснага, творчага, всякіх прапаноў, планаў, выканання на грамадскай аснове трэба з другімі дыяспарамі абмяркоўваць і прымаць, і як на гістарычнай родине, так і в замежжы. Дякую вялікі. Я яшчэ чекаю і надеюся, што яшчэ будуць выступы такія на гэтую тэму. Ну, паглядзім. Дякую. Мы пачулі дадатковае пытанне для абмеркавання на з'ездзе беларусаў свету. Муфці Беларусі нагадаў, што татары таксама, не варта забываць таксама і на татараў, напрыклад, якія ўжо 620 гадоў сёння спаўняюцца, як жывуць у Беларусі і з'яўляюцца неад'емнай часткай беларускага грамадства. Добрый дзень, спадар Леонид, выбачаюся, можна два словы. Гэта жывая трансляцыя Радыё Свабода з з'езду. Скажыце, калі ласка, па першай частцы, пакуль вы адседзелі, якія ўражанні ад з'езду? Ці сапраўды гэта нефармальнае мерапрыемства, а нешта яно вырашае? Ну, вы ведаеце, я хочу сказаць, па-першае, што з'езд ідзе вельмі канструктыўна. І мы нават дамаўляліся з кіраўніцтвам бацькаўшчыны, што трэба сабраць, аб гэтым прагучала, трэба сабраць усе гэтыя выступы людзей, яны цікавыя прапановы, і можа нават пасля з'езду выдаць спецыяльным зборнікам, які было цікава людзям атрымаць. Таму што, скажем так, меняется ментальнасць у некаторым сэнсе тых беларусаў, якія прыязджалі, скажем, на першы з'езд калісьці і прыязджаюць сёння на 7-м. Мне так пашчасціла, што я 7-й раз на з'ездзе, я на ўсіх з'ездах быў. А дык у чым вось гэта розніца ментальнасці, калі ў двух словах? Больш канструктывізму. Намнога больш канструктывізму. І такіх, ведаеце, выказванняў, якія трэба рашаць, гучыць вельмі часта, разам з дзяржавай. І тыя рашэнні, якія прыняты на ўзроўні дзяржавы, і тот же закон той же быў прыняты, і праграма беларусы ў свеце, і так далей. Вось яно ўсе гэта напрацоўкі апошніх гадоў за 3-4, відаць, гады якраз атрымліваюцца паміж з'ездамі. Яны вельмі канкрэтныя і яны вельмі канструктыўныя. А вось пытанне наконт карты беларуса. Ці магчыма стварэнне такого кшталту дакумента, каб беларусы замежжа з іншымі пашпартамі маглі без перашкодаў прыязджаць? Ну, вы ведаеце, Я выбачаюся, мы яшчэ два свернемся. Так, нам паведамілі, што Владимир Макей уже выйшаў да прэсы. Зараз падбяжым літаральна. Мы прагучала таксама неабходнасць той, што дыяспара можа зрабіць свой унёсак у развіццё дзяржавы. Кожны на сваім месцы можа гэта зрабіць. І ў галіне эканомікі, і ў галіне культуры, і ў іншых сферах. І гэта вельмі важна. Я зрабіў выснову, што дыяспара сапраўды зацікаўленая ў развіцці нашай дзяржавы, у тым, каб дзяржава мацавала сваю незалежнасць, і гэты агульны падмурак, я лічу, ён можа забяспечыць нам поспех у будучыні. А можам мы назваць кропкі гэтага супрацоўніцтва? Якія найбольш актуальныя зараз?
Зараз які найбільш актуальныя? З беларусамі замежжа. Ведаеце, тут прагучала, што дзяржава хоча ўжо адразу атрымаць штосьці такое канкрэтнае ад дыяспары, напрыклад, каб адразу прыйшлі інвестыцыі, напрыклад, у эканоміку. Мы разумеем, што ўсё робіцца паступова. Так, у Адэсе кажуць, па дэрбасаўскай гуляюць паступова. Мы павінны зараз вызначыць тыя сферы, дзе мы сапраўды можам дасягнуць хуткі результат, і таксама тыя сферы, дзе мы можам працаваць на будучыню. Ну, напрыклад, калі возьмем сферу культуры, ужо прагучала многа прапаноў аб арганізацыі вельмі цікавых мерапрыемстваў, якія будуць таксама спрыяць развіццю нашай дзяржавы і, магчыма, паляпшэнню яе іміджу у свеце. Пытанне вяртання культурных каштоўнасцяў. Колькі было затрачана ў мінулым. І наша задача ў тым, каб вярнуць гэта на радзіму. Калі не ўдасца вярнуць, дык магчыма, каб арганізаваць знаёмства з гэтымі каштоўнасцямі. Таму мы, і, дарэчы, кіраўнік дзяржавы, калі сустракаўся з кіраўнікамі замежных устаноў, дыпламатычных замежных устаноў Беларусі, ён таксама абазначыў гэта пытанне, і мы зараз будзем вельмі шчыльна працаваць над гэтай праблематыкай. Ёсць ужо канкрэтныя прапановы, і я лічу, што в бліжэйшым будучым гэта справа дасць аддачу сваю. Людзі, якія пакінулі свой час Беларусь і якія жывуць зараз у іншых краінах, яны добра ведаюць тое, што адбываецца ў гэтай краіне, ведаюць менталітэт народа той ці іншай краіны. І мы таксама павінны гэтым скарыстацца, каб узмацніць нашы адносіны і палітычныя, і эканамічныя, і іншыя гуманітарныя з гэтай краіны. Таму канкрэтных кропак вельмі многа. Мы дамовіліся з кіраўнікамі гэтага мерапрыемства, што яны прадаставяць нам канкрэтныя усе тэксты выступленняў, і мы паспрабуем абагульніць усе прапановы і пазней абмеркаваць іх на нашым кансультацыйным савеце пры Міністэрстве замежных спраў Рэспублікі Беларусь, а наступнае пасяджэнне павінна адбыцца ў верасні гэтага года. Спадар Владимир, скажите, калі ласка, многія беларусы прыязджаюць сюды з іншымі пашпартамі, ці яшчэ не забыліся на ідэю з увядзеннем так званай карты беларуса, якая б спрашчала прыезд людзям, якія маюць беларускае паходжанне? Зноў-такі, не ўсё мы можам дасягнуць адразу. Мы ведаем гэту праблематыку, ведаем і праблему рэгістрацыі, дарэчы, аб чым сягоння ўспаміналася, ведаем і шмат іншых негатыўных момантаў. Мы будзем працаваць над тым, каб аблегчыць, скажем так, і візавы рэжым для беларусаў замежжа, і каб у будучым магчыма зрабіць так, каб яны не рэгістраваліся пасля 5 дзён, калі яны прабудуць тут у Беларусі. Мы ведаем гэтыя праблемы і будзем працаваць над ім. Але пакуль пра тэрмін дакладна тых аблягчэнняў? Не магу сказаць дакладна пра тэрмін аблягчэнняў. Як першы крок вы ведаеце, мы ўвялі у лютым гэтага года 5-дзённы безвізавы рэжым для грамадзян з Еўразвязу і для грамадзян іншых краін, усяго, это 80 краін. Мы зараз будзем аналізаваць практыку імплементацыі гэтага рэжыму, і па выніках гэтага года, я думаю, мы будзем рабіць адпаведныя прапановы кіраўніцтву дзяржавы. Скажыце, калі ласка, першыя з'езды праходзілі пры дзяржаўнай падтрымцы ў вялікіх залах, зараз з'езд беларускага свету праходзіць у нямецкім цэнтры. Фактычна, ці можна чакаць, што ад уладаў таксама будзе дапамога? Мы сустракаліся некаторы час таму са спадарняй Шыдлоўскай, спадарняй Макоўскай, і я папрасіў іх выказаць свае прапановы наконт таго, дзе будзе праходзіць гэты з'езд, якая падтрымка неабходна. Мы вельмі шчыльна працавалі над тым, каб не было праблем з уездам у Беларусь, я маю на ўвазе з атрыманнем візаў і гэтак далей. Яны не звярталіся да нас
наконт памяшкання, але я лічу, што не то я лічу, што мы абавязаны у будучым зрабіць так, каб дзяржава у большай меры удзельнічала ў правядзенні гэтага падрыхтоўцы правядзення гэтага з'езда. А як вы можете патлумачыць, што адзін з дэлегатаў з'езду не быў прапушчаны на мяжы? Это святар з Канады. Ну, видите, Министерство замежных справ не отказывает за пропускны режим на мяжы, але я паабяцаў, што мы зараз паспрабуем удакладніць сітуацыю і выясніць, у чым там заключается проблема. А каковы перспективы, что белорусы вскоре смогут ездить в Евросоюз без визы в другие страны? Работаем над этим. А как долго? Есть ряд конкретных технических моментов, которые требуют еще досогласования. Работа сейчас идет с нашими партнерами. К сожалению, вопрос не такой простой, как кажется, потому что там, если вдаваясь уже в конкретику, там речь идет о том, чтобы были комплексно введены в действие два соглашения. Соглашение об облегчении визового режима и соглашение о реадмиссии. И на этом этапе наши европейские партнеры, к сожалению, предлагают внести в эти соглашения моменты, которые для нас неприемлемы и которые политизируют, скажем так, в определенной мере эти соглашения. Хотя с другими странами, с той же самой с Россией, с Молдовой, с Украиной, эти моменты не были внесены в соглашение с этими странами. Поэтому, знаете, надо уже быть тогда придерживаться единых стандартов и не пытаться политизировать ситуацию, как это иногда делается. Позвольте питання. У нас нема межи з Росією, і є така проблема, що культурних діячів, там, хто працює там у сфері культури, заборонен в'їзд на територію Росії українцям. А яны даволі паспяховыя, напрыклад, музыкальныя там групы, калектывы ў Беларусі. І як гэту праблему можна вырашыць? Как бы есть ли такая практика, как их уезда в Беларусь, зрабіць концерт там культурных деячаў у Украины, Беларусь. У Беларусь? Так. Не бачу проблемы. Ну, такая проблема існує. То бок на мяжы их разворачиваюць і кажуць, што забаронены ўезд Российской Федерации. Так, у нас існуюць агульныя спісы для асобаў, якім забаронены ўезд на тэрыторыю саюзнай дзяржавы. Але ёсць адназначнае разуменне таго, што гэта не павінна рабіць нейкія перашкоды для дыялогу паміж Беларусю і Украінай. Ну я вот шукаў. Давайте конкретныя выпадкі, мы будем разбираться. Гурт «Фіолет», украінскі гурт «Фіолет». Сергей Жадан, вот яго таксама там, ну ён вырашыў гэта пытанне, але больше ніхто з украінцам не змог вырашыць. Мы будем сустракацца в ближайший час с нашими украинскими партнерами, будем обмярковывать это питание. Дякую, коллеги. Еще вопрос. Еще один вопрос. Гэта было выступленне Владимира Макея, міністра замежных справ Беларусі. Як казаў нам у эфіры Петро Краўченко, это першы выпадак прыезда міністра замежных справ краіны на з'езд беларусаў свету ажно ад 93-го года. То бок пасля першага з'езду былі афіцыйныя прадстаўнікі, але міністра замежных справ да 2017 года на з'ездах беларусаў свету не бачылі. Зараз тут адбываецца абед. Было б добра яшчэ пагаварыць з беларусамі, якія прыехалі да нас за мяжы, бо гэта фактычна такая адзіная унікальная магчымасць. Раз на 4 гады толькі збіраюцца сюды прадстаўнікі, прынамсі вось сёлета больш за 20 краінаў. Больш за 20. Так, я пракаментую, што зараз адбываецца. Гэта гістарычны кадр, можна сказаць, два міністры замежных спраў, Петро Краўченко, міністр замежных спраў у 90-е гады, у пачатку 1990-х, і Владимир Макей размаўляюць. І адзін, і другі сёння мелі словы, выступалі. Петро Краўченко ўвогуле выступіў з такім праграмным, просто можна сказаць,
зваротам да беларусаў і да беларускіх уладаў. А Владзімір Макей вельмі па-дыпламатычнаму парыраваў напады, якія прагучалі тут ад прадстаўніцы беларусаў з Канады, якая заклікала не супрацоўнічаць увогуле каб мігранцкія арганізацыі не супрацоўнічалі з афіцыйнымі органамі, пакуль не зменіцца палітычная сітуацыя ў краіне. Зараз тут перапынак на цэлую гадзіну. Дэлегаты адправіліся абедаць. Вось тут праходзіла сустрэча з прэсай міністра замежных спраў. Журналісты таксама чакаюць на прадстаўнікоў Беларусі. Было б вельмі добра, канешне, нам пабачыць і пагаварыць з Алесяй Кіпель. Учора яна прыехала сюды на адкрыццё выставы ў гонар 90-годдзя яе бацькоў Вітаўта і Зоры Кіпель. Перададзены ад пачатку 90-х гадоў Беларусь перадаваўся вельмі вялікі архіў з сям'і Кіпеляў. Там фотаздымкі сямейныя, фотаздымкі беларускай міграцыі, дакументы школьныя, яшчэ пачатку 20-х гадоў атрымліваюцца дзядоў Алесі Кіпель, бацькоў Вітаўта і Зоры. Дакументы пра наведванне прэзідэнтаў ЗША, проста унікальныя рэчы, якія раней не выстаўляліся. І адмыслова на гэтую імпрэзу прыехала сама Алеся Кіпель, ёй 60 год, яна працуе ў дзярждэпартаменце ЗША. Вельмі спадзяюся, што мы яшчэ пабачым яе ў перапынках тут і зможам пагаварыць. Ой, а можно пару слов для вас? А мы можем за всеми вами. Будь ласка. Спадарня Тамара, может? Нам сказали, что вы командир, что вы представник. Вы приехали с Кыргызстана сюда? Да. А скажите, коли ласка. Треба розмовляти. Як вам зручніше, коли можете? Коли ласка, буду розмовляти, як попаде. Так, слухаю. А представьте, коли ласка, кто вы? Я наместник старшины белорусской диаспоры, называется культурный центр Крыница в Кыргызстане. А где вы, у Бишкеку? В Бишкеке, так. И расскажите, коли ласка, что про белорусское жыццё у Кыргызстане, что оно собой уявляет? Белорусское жыццё в Кыргызстане, не сказать, что тяжкое, но и легким тоже не назовешь, потому что такая обстановка зараз, як во всех республиках, так и у нас, с працей вельми тяжко белорусам. Вот. Пенсии маленькие. А чему вы кажете тяжко белорусам менавіта с працей? А потому что вот у нас, вы чувствуете, что белорусская мова должна доминировать, вот так же в Кыргызстане. Но если белорусскую мову другие могут понять, а кыргызский язык это очень сложный. И мы, получается, что выключены из общества, потому что они размовляют только на кыргызской мове, а мы ее не разумеем.
И нам в этом очень сложно. Мало того, вся документация переводится на кыргызский язык, и, естественно, славянским народам очень тяжко. А дык атрымліваецца, што беларусы ў Кыргызстане часто застаюцца беспрацоўнымі? Так, белорусы остаются, как и другие славяне, якія не разумеют кыргызской мовы, они выключаются вот как раз из той среды, которые работоспособные, так сказать. А вы сами приехали оттуль з Беларусі? Я приехала туда, в Кыргызстан, я приехала с Германии, мой муж военный был, а вообще я из Беларуси, сама с Баранович, вот так. И оттуда нас просто отправили туда служить. Вот я с 79-го года, так в Беларуси, вернее, в Кыргызстане. Працевала я наместником старшини Центрального комитета профсоюза работников агропромышленного комплекса. Вот так. Ну и вот параллельно являюсь заместителем, как наместником старшины нашей белорусской диаспоры. А як часто бываете вы в Беларуси? Ну, почти каждый год. Здесь мои родители, которые уже лежат там на повосте. Я приезжаю сюда и с собранием встречаюсь. Вот так. Як зміняється Білорусь у який бок? Изменяется Беларусь, ну, насчет, как вот уже все говорят, что дороги вельми хорошие, чистота и порядок, вельми это все добро, но насчет працы для, сейчас скажу, русскоязычного, нет, трудоспособного населения здесь тяжко. И я очень дорогое, весь магазин очень дорогая вся продукция здесь. И я так думаю, на зарплате здесь очень тяжко жить. У Кыргызстане белорусам простее жить, чем белорусам у Беларуси? Нет, здесь там не делится, там просто рынок, и в основном тоже не хватает зарплаты, там, чтобы так вот пришел и выбрал все, что хочешь. Но здесь тоже очень сложно прожить на зарплату, тем более средняя зарплата здесь, я так поняла, невысокая. А пенсии то же самое. Поэтому тяжко. Но самое главное, что здесь тяжело найти работу для людей. Притом адукованных людей, которые имеют высшее образование. Здесь, я так поняла, что очень тяжело найти работу. Зрозуміло. Дякую велике, господарня Тамара. Ладно, а вы кто, кого представляете? З Ради Свободи ми. Ну добре. Удачі. Дякую. Так, ми зараз, нагадаю, говорили з представницею білоруської організації з Киргизстану. Вони приїхали сюди і кажуть, що ви зараз бути білорусом у Киргизстані без киргизької мови вельми складно. Будем пакуль стаять тут каля ресторации, чакаясь, коли будут все ходить за беду и еще вылавливать белорусов. Не ходит. Добрый день. Зараз так, секундочку покажем ось фото на память, групповое фото белорусов свету, які приехали сюда. Для многих это одна магчымасць раз на 4 гады побачиться у Менску. І так само зустріли Марику Мартисевич. Вітаю. Вітання. Скажіть, будь ласка, Марика, ви тут у якості делегатки чи? Я тут у якості, на бейджику це не преса, але насамперед тут займаюся пропагандою. Тобто це зараз вельми модно займатися пропагандою, а менавіта я займаюся контркультурною пропагандою. Я розказую білорусам світу про нашу серію «Американка». А команда перекладчиків, які перекладають з англійської мови, запустила
краудфандинг проект, мы собираем великую сумму на переклад 4 книг. Кизі «Полет над гнездом зозулі», Паланюк, бойцовский клуб Маргарет Етвуд «Пеленіпеда» і Буковський четвер. Дякую великий. Просто Алена Анисим. Зараз попробуем. Спадарня Лена, добрый день. Радио Свобода, живая трансляция. Скажите, будь ласка, перше хотів докладніться у вас лічби про те, кілька білорусів все ж таки приїхали сюди, ви у початку вирішали? Так, значить, 167, здається, делегатів з заміжжя і 145 з Білорусі. Ось по останнє, зараз я вам не скажу, бо лічби не при мені, але з 18 країн світу докладно вилучені делегати на гэты з'їзд. Як ви оцінюєте то, як покуль проходить з'їзд? Я ацэньваю вельмі станоўча, таму што вы бачыце агульны лейтматыў, гэта жаданне усіх беларусаў, незалежна ад краіны пражывання, працаваць на Беларусь. І хацелася б, каб і Беларусь стала той краінай прыцягальнай для кожнага беларуса. Калі б ён не з'ехаў, ці гэта старая генерацыя, ці гэта новая генерацыя, вось як Юра Зенкович. Гэта маладыя людзі, якія атрымалі сучасную адукацыю, якія маюць выдатны досвед працы, каб іхнія силы были прыкладзены в тым ліку і для Беларусі. Вось гэты тренд, мне хочацца верыць, ён стане таким паўнаважным, пастаянным, няспынным, і я думаю, менавіта на гэтым трендзе гуртавання беларусаў, іх любові да бацькаўшчыны, да гісторыі сваёй. Гэта якраз таки і дапаможа нам зрабіць Беларусь нашай мары. Падкажыце, калі ласка, як дэпутат Палаты прадстаўнікоў, ці магчыма яшчэ праца над заканадаўствам пра закон беларусаў замежжа? Ну, вы бачыце, пра гэта якраз таки гаварыла згуртаванне беларусаў свету бацькаўшчына, і пра гэта ёсць у выніковых дакументах, таму я думаю, што нас чакае, канешне, канкрэтная праца. Вось. І тое, што будзе, можа быць, сёння прапанавана, заўтра падчас розных секцый, гэта ўсё стане тымі, можа быць, артыкуламі ці нейкімі канкрэтнымі падзаконнымі актамі, асновай для таго, каб вось гэты закон ад беларусаў замежжа стаў не дэкларатыўным, а канкрэтным. Яшчэ падкажыце, паколькі вы ў Радзе зараз знаходзіцеся, так? Ці як і аргкамітэце. Вось мы ведаем, што прыехала сюды Алеся Кіпель, каго можна было б яшчэ з такіх волатаў беларускай эміграцыі назваць, якія даехалі да... Ну, на жаль, я не праглядала спіс, бо рыхтавалася да сцэнару, вельмі адказная была частка правесці, таму, на жаль, гэта пытанне толькі да арганізацыйнага камітэта, я выхожу толькі ў Раду, таму тут я вам каментар, на жаль, не даць не магу. Зразумела, добра, дзякую вялікі. Але ўжо тое, што прыехала і вось Валенціна Шаўчэнка з Канады, тыя, хто выступаў падчас пленарнага пасяджэння, гэта вельмі важна, што яны ўсе прыехалі, хтосьці з Англіі, хтосьці з Амерыкі. Гэта лучыць нас з усім светам. Дзякуй вялікі. Вам дзякуй. А зараз просто до нас ляціць, паспрабуем яго прыпыніць Олег Рудакоў пасля обеду. Спадар Олег, вітаю. Радыё Свабода, жывая трансляцыя. Вельмі цудоўна. Скажыце, калі ласка, вось пачулі мы у вашым выступе, што ёсць такая праблема з тым, што беларусаў у Расіі не далічваюць. То есть вы чули мой выступ, это уже приемно. Насамрэч, я такі увожу тэрмін, як лубачная беларускасць. Вось у нас, на жаль, у Расіі зараз грамадскія аб'яднанні беларускія, яны ствараюцца адзін за адным, як грыбы растуць. Але гэтаму спрыяе, конечно, трошки і ўлада мясцовая, таму што ім цікава паказаць нацыянальная шматнацыянальнасць, што вось ёсць і тыя. Зноў жа ж, вельмі шмат зараз у Расіі кажуць пра сяброўства з Беларусі, што трэба улічваць, што, ну, скажем так, мало засталося у России таких братоў, да, з суседніх краін, якія былі на такой вось сяброўскіх адносінах. І таму ёсць патрэба ў беларусах. І таму з'яўляецца у России шмат беларускіх розных аб'яднанняў. Але, на жаль, гэтыя аб'яднанні не па сутнасці беларускія, а яны проста як земляцтва. То есть, як быццам, да, выхадцы з Беларусі, але там няма моладзі. Там, калі ёсць які-нибудь мастацкі гурт, то ён спявае 2-3 песні, ведае на беларускай мове, то гэта такія песні ўжо в асноўным у апрацоўцы, і яны, скажем так, ну, мала адпавядаюць натуральнай беларускай традыцыі і культуры. Вось. І таму я якраз вот на сваім выступе жадаў і як бы заахвоціць
заахвоціць, што трэба ўсё ж такі, асабліва кіраўнікам тых беларускіх суполак, якія існуюць у Расіі, перш за ўсё самім узяцца, вывучыць беларускую мову, узяцца вывучыць беларускую сапраўдную гісторыю, вывучыць беларускую традыцыйную культуру. Гэта ўсё можна зрабіць. Тым больш, што зараз сучасныя гэтыя сродкі масавай інфармацыі, інтэрнэт, гэта ўсё можа забяспечыць, калі было б толькі жаданне. І тады, калі кіраўнікі гэтых суполак стануць самі па сабе больш беларускімі патрыётамі, тады ўжо да іх пацягнуцца і іншыя, тады да іх пацягнецца і моладзь. Тады трэба будзе праз інтэрактыўныя нейкія справы, святы, мерапрыемствы, вечарыны. Гэта ўсё можна зрабіць і заахвоціць моладзь. І тады спыніцца працэс асіміляцыі беларусаў. Бо на сённяшні дзень, сапраўды, з кожным годам, з кожным перапісам у кожным рэгіёне Расіі беларусамі запісваецца ўсё менш і менш людзей. Гэта вельмі вялікая праблема. Як быццам з аднаго боку растуць беларускія суполкі і аб'яднання, а з другога боку агульная колькасць беларусаў зменшаецца і зменшаецца. Што рабіць? То есть асіміляцыя вельмі моцная рэч. І людзі, якія беларусы па паходжанню, губляюць карані свае беларускія. І гэта вельмі дрэнна, і таму трэба з гэтым нешта рабіць. То есть нам трэба захавацца як народу, як нацыі. А ці праўда, што беларусы з гэтых земляцтваў збіраюцца на 8 сакавіка, дзень перамогі толькі? Ну, гэта я як прывёў як прыклад. Сапраўды, збольшага беларускія суполкі, я гэта проста ведаю дакладна, не буду казаць якія, але я калі з імі размаўляю, яны кажуць, ну вось мы таксама праводзім свята, але да нас чамусьці моладзь не ідзе. Я кажу, ну а што вы за свята праводзіце? Ну як гэта? Вось мы 8 сакавіка сабярэмся, накрыем стол, зробім дранікі, гарэлачкі там вып'ем, паразмаўляем, беларусаў згадаем, хто дзе нарадзіўся. Ну вось я кажу, так і чаму моладзь да вас павінна ісці? Што там цікавага да моладзі, калі яна тым больш уже нарадзілася у гэтым рэгіёне? Яна не нарадзілася ў Беларусі, у яе няма той ностальгіі першапачатковай па беларускай краіне. І моладзь трэба захочваць іншымі рэчамі, моладзь трэба захочваць інтэрактывам, трэба, каб яны удзельнічалі, не проста былі гледачамі, а каб яны удзельнічалі у тых же самых калядах, у тых же самых купальскіх святах, у тых же самых гуканні вясны, ці яшчэ якія-небудзь свята. І Таму я якраз і кажу, што трэба праводзіць святы не 8 сакавіка альбо дзень перамогі, а трэба праводзіць святы нашы нацыянальныя абрадавыя святы. Ті ж самыя каляды, гуканні вясны, грамніцы, камаедзіцу, купалля. Сцэнарый ёсць. Мы гэта ўжо больш за 20 гадоў праводзім. Калі ласка, звяртайцеся да нас, мы дапаможам вам, і вы гэта зробіце ў межах свайго рэгіёна вельмі цікава, грунтоўна, і да вас тады будзе ісці моладзь. Дзякую вялікі, спадар Олег. Усё добрай вам працы на з'ездзе. Зараз вось выйшлі прадстаўнікі беларусаў Злучаных Штатаў Амерыкі, Вячеслав Бортнік і Аліса Кіпель. Так, мы можем пачакаць. Добра. Вячеслав, не. Мы пачакаем, пакуль спадарня Алеся скончыць свае справы. Нагадаю, учора гэта прыехала ў Беларусь Алеся Кіпель. Учора яна была на адкрыцці выставы з нагоды 90-годдзя сваіх бацькоў Зоры і Вітаўта Кіпель, знакавых для беларускай эміграцыі захаду людзей. Яна сама удзельнічае актыўна ў беларускім жыцці ў Амерыцы. Зараз яна працуе ў дзяржаўным дэпартаменце США, дзяржаўны службовец на высокай пасадзе і выхадзец з беларускай сям'і. Зараз бачым, што тут такое адбываецца нефармальная сустрэча. Беларусы і з Беларусі дэлегаты і з замежа выходзяць з абеду і тут сустракаюцца, размаўляюць проста перад канферэнц-заляй міжнароднага цэнтра ІББ, дзе праходзіць з'езд, нагадаю, 7-й з'езд беларусаў свету, на які прыехала больш за
300 делегатов из Беларуси и 20 краин замежжа. Олеся Кіпель. Ми хотіли з нею поговорити, що вчора. Вітаю ще раз, подарня Олеся. Добрий день, як маєтеся? Ми маємося добре, як маєтеся ви, як мається ваш тата? Ну, тата вельми добре мається, тебе працює, як я вчора сказала, він застався вдома працювати. Він кожен день працює, читає, пише, ну, дай Боже, щоб він працював ще далі. У 90-х годах працює щодня? Так, він устає так, і з дисципліном, чи почитає нечто, чи напише, але працює кожен день. Так. Ну, звісно, над білоруською справою. Виключно? Ну, амаль виключно, правду сказати, так. Скажіть, будь ласка, апошній раз ви приїжджали у Білорусь коли? 4 роки тому назад, так само на з'їзд. Ці поспіли вже трошки глядіться, які ураження у вас від города і країни? Я, криху там вчора побула, там у старому городі, і якраз вельми пригожа, там переробили, там такий центр тепер, зайшла у архіви, так само там усе у порядку, вельми добре, тепер більше і більше збираюсь матеріалів з діаспори, так само це вельми важливо, так вельми добре ураження. Тут ви у якості делегатки від Злучених Штатів, правильно? Так. Як увогуле лічите з'їзди такого кшталту? Для чого найперш потрібні? Потрібно мати всякі сувязі з другими білорусами тут на Батьківщині, так само по всьому світу, це вельми важливо. І обмінка думок, обмінка журналів, книг і всього. Саме тяжке у діаспорі, що ні підручників, нема книжок тяжко достати, вони тяжкі. По почті це слать, це не так легко. Вельми важно мати такі контакти, каб тоді, коли нечто потрібне, ведаць, до кого можна звернутися, каб добити нечто. Уже некие контакты завязали, повезете книжки? Конечно, повезу книжку. Книжки типа шлюб, уже у меня доволі наповнен чемодан. Скажіть, будь ласка, ви працюєте у державній установі, і тут сьогодні так само ми бачили, і ви навіть виступали представники білоруських уладів. Наколькі це показальне? Наскільки важливо те, що білоруські улади так само приходять на з'їзди Білорусі світу? Я думаю, що улади ведають, як це показально. Ми у аудиторії не ведаємо, а я думаю, що і не ведають, але, звісно, це вельми важливо, коли приходять з державних уладів на такий з'їзд. Приємно бачити. Скажіть, будь ласка, ці ввогуле вам часто доводиться з білорусами зустрічатися у Америці? Ці маєте час на це? Конечно, мы довольно, наш гурток, теперь отдел белорусско-американского затіночення, база, так ми доволі часто збираємося, офіційно, ці неофіційно, як приїжджають гості з Білорусі, конечно, маємо всякі, прийоми, виступлення, так ми часто збираємося, і я, займаюся білоруськими справами. Хоч тепер не маю ніякої офіційної посади, але підтримую наш гурток, наш отдел. Многие казали делегаты про то, что молодь, тяжко людей, які зараз переїжджають за межу, що їх тяжко ніяк зацікавить білоруською справою. Ці до вас приходять так само молодь? Молодь приходить, так. У нас доволі много молодих з малими дітьми, так само це вельми важно, щоб з дітьми приходили. Часом у нас буває 8-10 дітей, які приходять так само на зборку. Вони, звісно, самі гуляють, а ми, коли діти такі малі, так це значить, батьки так само молоді. Так до нас молоді приходять, так це вельми доповняє нас. И вы сказали, что есть складанности, а не ведаете, что чим хотелось б наоборот поділитися, то, що отримується вельми добре у білорусів у Америці.
Атрымліваецца добра, што арганізацыі яшчэ трымаюцца, і так як у нас у Вашынгтоне дабаўляецца, і гэта вельмі важна. І ходзім і туды, і сюды, так як і хадзілі, але важна, што прыцягваем маладых і тыя, што нова прыехаўшыя, каб ім было цікава і каб мы разам працавалі над беларускімі справамі. Так гэта вельмі, для нас это вельмі важна, і мы думаем, што добрую працу робім. А які для беларусаў США самыя значныя, самыя знакавыя святы беларускія? Конечно, 25 сакавік. Это ж самае важнае у нас свята. І афіцыйнае. Мы заўсёды нешта афіцыйна праводзім, бо гэта, важна, ДНР – это фундамент наш. Таксама але для нас это інакшае свята. Двое мы адсвяткуем, а так на решта часу так, як хто хоче. А ви, уласна? Я, каляды ж, конечно, куцю. На могилки треба пайсці, як дзеды. Так, і, конечно, так само Пасху, так само Вялікдзень трэба адсвяткаваць, але, это ўжо больш царкоўныя святы, але ўсё роўна трэба святкаваць так, як мы, беларусы, робім. І яшчэ скажыце, калі ласка, вось вы ў 90-м годзе першы раз прыехалі ў Беларусь, правильно? У 90-м, так. Вось, і наколькі ўвогуле змяняецца стаўленне і веданне ў Амерыцы, вось, у звычайных людзей пра Беларусь? Ці ўвогуле там ёсць розніца паміж тым часам, калі вы прыязджалі, казалі, што з Беларусі, і зараз? Цяпер больш вядомая Беларусь, пасля распал Саюза, як Беларусь стала незалежнай краінай з сваімі дыпламатычнымі сувязямі з Амерыкай, з другімі краінамі, пачалося больш пра Беларусь пісацца і больш так, на вышэйшым узроўні ведаць пра Беларусь. Так, гэтыя змены, конечно, не хутка робяцца. Так цяпер людзі ведаюць, як я скажу, што, еду на Беларусь, ніхто не гаворыць, дзе гэта, так? Едзеш на Беларусь, куды на Беларусь, так это зусім звычайна так цяпер. Дзякуй вялікі, спадарня Алеся. Абавязкова пераказвайце прывітанне і добрага здароўя бацьку і Янку Запрудніку. Дзякуй вам. Гэта была Алеся Кіпер. Это можешь? Я пишу, меня значит так, ну 80% говорила. Я дам вам, в рюкзаке. Мы можем потримать. Только не пейте, я помру, я же не засталося хоть кавы глотнуть. Гэта Святлана Шаўчэнка, мы яе вось тут... Прабачце, Валентина Шаўчэнка з Канады. Скажыце, калі ласка, мы яе прыпынілі, яна тут з кавай ідзе да мужа. Літаральна одно пытанне. Ваш выступ, напэўна, быў з такім самым рэзкім за час вось гэтага з'езду, за ягоную першую палову. Скажыце, чаму вы вырашылі не ведаць? Вылучыцца закон? Мой голос поправить трошки. Он был не самым рэзкім, а, на мою думку, самым праўдзівым і самым шчырым. Я нічога не вырашала, я сказала тое, што я адчуваю. Прымушаць мяне немагчыма, а тое, што на душы, хочацца сказаць, как гэта было пачута. Таму што калі мы ўсе будзем маўчаць і казаць, што ўсё добра,
яно будзе добра зверху, але ж знізу добра не будзе. І гэта не было маё рашэнне, гэта афіцыйная пазіцыя згуртавання беларусаў Канады, якое стаіць на пазіцыях 25 сакавіка. А можете нагадаць просто коротко про тое, што вы сказалі? Я магу нават зачытаць, калі у вас ёсць час, самы даклад. Я сказала аб тым, што ў умовах, якія зараз існуюць у Беларусі, мы не бачым магчымасці стасункаў з афіцыйнымі дзяржаўнымі органамі, установамі. Але ж мы ўсё ж душой падтрымліваем грамадскую супольнасць. Мы дапамагаем і будзем дапамагаць тым, хто змагаецца за новую Беларусь. Таму што, на маю думку, патрыёт не той, хто ціха сядзіць і пагаджаецца з усім. Патрыёт той, у каго баліць душа за радзіму, за мову, за гісторыю, у каго баліць душа за тых, хто сядзіць за кратамі ні за што, проста так, таму што камусьці гэтага захацелася. І моя шчырая падзяка, у першую чаргу, Ніні Шыдлоўскай, якая зрабіла ўсё магчымае, нават за кошт свайго здароўя, каб гэці хлопцы і мужчыны выйшлі на свабоду. Для мяне тое, што гэтыя людзі, якія шлі пад справай Белы легіён, то, што яны зараз на свабодзе, яны таксама пад следствам, я ведаю, але ж яны на свабодзе, яны побач сваімі роднымі. Гэта самае галоўнае. Галоўная каштоўнасць, гэта жыццё. І нават адзін дзень жыцця чалавек не мусіць траціць на турму за кратамі. Гэта жыццё, і ніхто не можа яго адняць у яго. Дзякуй вялікі, гаспадар Валентина. Я мужа знайшла, прыемна. Не знайшла тут, а наогул знайшла яго. Юрачка! Вось бачна, як тут просто няспынна фотаграфуюцца на фоне расцяжкі 7-га з'езда беларусаў свету дэлегаты з Беларусі і замежжа. Так, ну увага. Это папарацци. Вы братаны, да. Александр, рыхнуйся. Або сзади там усіх нас. Мы, напэўна, уже будем заканчивать. Хутка пачынаецца другая частка сённяшняга з'езду. Нагадаю, гэта была Радыё Свабода. Мы знаходзіліся і працягваем працу з 7-га па ліку з'езду беларусаў свету. Першы адбыўся ў 93-м годзе. Цягам 2 дзён, сёння і заўтра ў нядзелю, тут сабраліся больш за 300 дэлегатаў з Беларусі і каля 20 краінаў свету, якія прыехалі сюды. Мы гаварылі з Владзімірам Макеем, які па дыпламатычнаму заклікаў да агульнай супрацы і заклікаў выкарыстоўваць патэнцыял беларусаў замежжа. Гаварылі з Алесей Кіпель, якая прыехала сюды з США учора, беларусы Кыргызстану, Расіі, з Іркуцку, мясцовыя дэлегаты. Гэта, як усе адзначаюць, вельмі важная для краіны падзея. Што будзе, калі яшчэ нешта цікавае здарыцца, абавязкова пра гэта ўжо ў іншым фармаце на сайце Радыё Свабода. Можно, когда приедешь, потому что одновременно все все отлично, все отлично. Еще предложение обалденное. Мы сейчас не по телефону. Предложение. Слушай,